Вітаю ўсіх, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым экспертам, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фридманам, на тэлеграм-канал якога я ўсім раю адразу подпісацца. Пакуль мы будем вітацца, вы хутенька заходзьце і подписывайтеся. Спасылачка ёсць у нас у апісанні. Ну а по дарозе можете зайсці і подпісацца, калі раптам гэтага не зрабілі, на YouTube канал Еврорада и наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна, ну и задавайте свои пытанні. Дякую всім и вітаю вас, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну что ж, спадар Александр, мы тут с вами абмяркоўвалі пра што паговорыць, і вы вырашылі, што варта ўсё ж таки акцэнтаваць сваю увагу найперш на Европе, на еўрапейскіх пытаннях. Наш рэгіён у любым выпадку, Беларусь гэта Еўропа, і тое, што адбываецца наўпрост датычна Беларусі. Але ведаеце што, давайте пачнем з, так бы мовіць, з актуалачкі, і учорашні выступ міністра замежных спраў і прэм'ер-міністра таксама міністр замежных спраў на Генасамблеі ААН Польшчы Сікорскага, ці гэта Туск быў, я ўжо там заблытаўся, ці адзін і другі таксама выступіў з такой заявай, дзе яны канкрэтна у бок Расіі сказалі: калі ваши самалёты, там ракеты, БПЛА з'явяцца ў паветранай прасторы Польшчы, будзем збіваць імгненна, і не прыбягайце тады сюды у ААН плакацца і рваць на сабе валасы. Як вы лічыце, колькі насамрэч сур'ёзнасці у заявах вось кіраўніцтва Польшчы? Мы, конечно, чулі там рэзкія такія жорсткія заявы ад розных еўрапейскіх палітыкаў, чыноўнікаў, функцыянераў, а потым нейкія беспілотнікі лётаюць, аэрапорты Копенгагена закрываюцца, і ніхто нічога нікога не збівае. Так вось, як зараз? Чаго чакаць? Мы ж бачым падзеі апошніх тыдняў, гэта вся гісторыя з дронамі і досыць сціплыя вынікі, назовем гэта так, натаўскія ў барацьбе з гэтымі дронамі. Уся дыскусія, якая была апошнім часам, на што здатна ўвогуле НАТО, што яно ў стане зрабіць, як яно можа супрацьстаяць, а з іншага боку вось такія досыць хамскія выпады з боку расійскага, што бок яны не прызнаюць, што гэта яны, як яны учора ў ААН, іх прадстаўнікі, намеснік іх прадстаўніка Палянскі азначаў, што няма ніякіх доказаў таго, што гэтыя дроны, якія патрапілі ў Польшу, у польскую паветраную прастору, што яны сапраўды расійскія. А ў выпадку з Эстоніі, ну так, ім паказваюць фотаздымкі, усё зафіксавана і паказана, а яны нахабна кажуць: ну што вы, мы гэтага не рабілі, і ўвогуле все, што вы там паказваеце, не адпавядае рэчаіснасці. То бок яны самі не прадстаўляюць ніякіх доказаў, што яны з гэтым не звязаны, а яны просто наўпрост адвяргаюць усё, у чым іх абвінавачваюць. А тая ж расійская прапаганда, калі да яе прыглядзецца, яна адкрыта кажа, што калі трэба будзе, дык мы яшчэ ўзмацнім градус. Вось мы паказалі, якія мы моцныя і што мы ў стане зрабіць, што вось вы там у Европе глядзіце, будете і надалей сябе так дрэнна ў двукосе паводзіць, атрымаеце шмат непрыемнасцяў. Калі вось такі фон адбываецца, а з другога боку ідуць і ў прэсе, і сярод экспертаў, і грамадзянскіх актывістаў, ідуць абвінавачанні ў тым, ну як жа вось такое адбываецца, а вы нічога не робіце, а ці сапраўды мы ў стане супрацьстаяць вось таму, што можа прайсці з усхода, у такім кантэксце нараджаюцца менавіта такія заявы, як у Дональда Туска і як у Радослава Сікорскага. Прычым заява Туска, яна, канешне, была жорсткай, а яна ўсё ж таки была так, ну, у такой традыцыйнай форме. Што тычыцца Радослава Сікорскага, ну, у мяне ўзнікла такое адчуванне, што ён успомніў сваю маладосць 80-е гады, вось тэксты, якія ён пісаў у тыя часы, эпоха халоднай вайны, супрацьстаянне захада і ўсходу, і вось рыторыка, яна вельмі нагадывала тое, што вось мы чулі,
што вядома з 80-х гадоў. Што тычыцца заявы Сікорскага, бо менавіта яна выклікала велізарную увагу, то ў мяне адчуванне супярэчлівае. З аднаго боку і Туск, і Сікорскі сказалі ўсё як мае быць. І менавіта так, як трэба казаць зараз. Бо калі не будзе жорсткай рэакцыі, калі ўрэшце рэшт у Маскве не зразумеюць, што могуць быць вельмі непрыемныя наступствы, што не будуць тут цярпець усё тое, што яны робяць, і будуць адпаведным чынам адказваць на іх правакацыі, то гэта можа ўрэшце рэшт Расію на пэўны момант стрымаць. Гэта з аднаго боку. З другога боку, калі ўсё ж такі расійскае кіраўніцтва ўпэўнена ў тым, што Еўропы няма ніякай палітычнай волі, што яны могуць толькі казаць, а насамрэч яны нічога не робяць і не ў стане нам зрабіць сур'ёзныя праблемы. І калі мы па шчырасці будзем казаць і паглядзім вось на ўсе апошнія гады, санкцыйныя пакеты, дыскусію пра зброю для Украіны, зараз заявы Макрона наконт таго, што нельга перадаць тое маёмасць арыштаваную расійскую, тое расійскай дзяржавы, якая ёсць на захадзе, што гэта знішчыць міжнародны фінансавы парадак. Калі яны гэта чуюць у Маскве, яны прыходзяць да высновы, што сапраўды трэба толькі ўзмацніць ціск, і мы сваёй мэты ўжо даб'емся. І мне падаецца, што пасля гэтай гісторыі з дронамі яны зрабілі для сябе гэтую выснову. Калі б рэакцыя можа на дроны была больш жорсткая, то не было б і гэтых кібератакаў, не было б гісторыі з самалётамі у Эстоніі і не было б, напэўна, апошняй гісторыі з Осла і Капенгагенам з тымі дронамі, якія там бачылі. Мне падаецца, што ўсё ж такі гэтыя словы, добрыя словы, але словамі Маскву, безумоўна, не спыніш. І тое, што я зараз назіраю, адказы там розных расійскіх палітыкаў, можа, гэта не першае звяно і не другое, нават не трэцяе, але ўсё ж такі ёсць там людзі ў пэўным сэнсе з пэўным уплывам, той же Дмітрий Рагозін, на які адрэагаваў на заяву Сікорска. У мяне няма такога адчування, што яны яго пачулі. Наадварот, хутчэй ідзе гэта ў накірунку: ага, ты нам пагражаеш, ну добра, нам усё роўна амаль ужо няма чаго страчваць. Вось мы-то яшчэ табе нешта зробім і паглядзім, ці здатны ты адказваць на гэтыя словы. Урэшце рэшт, калі мы сур'ёзна будзем ставіцца да заяў і Туска, і Сікорскага, гэта азначае толькі адно: калі наступным разам у польскай паветранай прасторы, як гэта было ў выпадку з Эстоніі, калі з'явяцца расійскія самалёты, то, можа, іх не будуць збіваць адразу, але рэакцыя будзе адпаведная, хуткая і жорсткая. Ну, гэтага можна чакаць. А калі не, калі сапраўды рэакцыя будзе зусім не такая, як гэта ў нас словах у Сікорскага і Туска, што тады? Так што думаю, што у бліжэйшай будучыні мы пабачым новыя правакацыі з боку Расіі, якая ведае, што робіць, і ідзе на абвастрэнне не таму, што яны проста не ведаюць, чаго яны робяць. Яны ўсё дакладна ведаюць. Яны жадаюць і далей пратэсціраваць, яны жадаюць глядзець, і яны думаюць, што яны дасягнуць сваіх мэтаў. Ну так, вось вы у сваім тэлеграм-канале, калі асэнсоўваеце і ўвогуле каментуеце заяву Дональда Туска, пішаце: «Нема сумневаў, што Масква праверыць гатоўнасць Варшавы выканаць гэта абяцанне». І вось усё ж такі на сёння наколькі гатоўнасць выканаць свайго абяцання, як вам бачыцца, у Варшавы ёсць? Я б тут казаў бы не столькі, можа, пра Варшаву, я б тут казаў пра НАТО ўвогуле. Ну і, напэўна, трэба закрануць розныя краіны НАТО. Калі вы мяне спыталі, напрыклад, ці гатовая была б Эстонія збіць расійскі самалёт, калі б яе былі такія магчымасці, а тут мы павінны падкрэсліць, у Эстоніі самой такіх магчымасцяў няма, бо ў іх сваіх знішчальнікаў няма.
тыя, хто патрулююць паветраную прастору Эстоніі, ўсё што там ёсць, гэта ўсё ад іншых краінаў НАТО. У гэтым выпадку на мінулым тыдні, мне падаецца, гэта былі і італьянскія лётчыкі, якія вылецелі пасля таго, як патрапілі расійскія самалёты. Я думаю, што ў Эстоніі, напэўна, эстонскае кіраўніцтва, якое асабліва адчувае небяспеку і ведае, што калі пачнуцца баявыя дзеянні, сапраўды ім супрацьстаяць Расіі ў любым выпадку будзе вельмі цяжка, без падтрымкі з боку іншых членаў альянсаў іх шансаў няма, што каб усё гэта спынілася, яны б, напэўна, гатовыя былі б пайсці на больш жорсткія крокі. Ну, пра гэта і пішуць, дарэчы, у прэсе, што яны менавіта і заклікаюць куды больш рашучых крокаў. Я маю на ўвазе краіны Балтыі. Што тычыцца Польшчы, ну, тут справа цяпер ужо такая, калі ты сур'ёзны палітык і хочаш, каб цябе успрымалі ў якасці сур'ёзнага палітыка, то ты павінен адказваць за свае словы. Но у еўрапейцаў з гэтым велізарныя праблемы. Я б тут толькі ўзгадаў той ультыматум, які падчас свайго наведання Кіева зрабілі разам Туск, Мерц, Макрон і Стармер. Гэта ж выглядала вельмі прыгожа, вельмі жорстка. Вось яны дамовіліся з прэзідэнтам Злучаных Штатаў і далі Расіі адпаведны час, каб яна пайшла на сур'ёзныя перамовы. Ну і што? Ну і з чаго? Чым скончыўся гэты ультыматум? Нічым не скончыўся. Пасля таго, як Трамп абвесціў пра тое, што Пуцін нібыта пагадзіўся на прамыя перамовы з Зяленскім, Мерц ізноў жа сказаў, што вось мы паглядзім, 2 тыдні пройдуць, і пасля гэтых 2 тыдняў, калі нічога не адбудзецца, будуць жорсткія наступствы для Расіі. І што мы бачым? Ну, нічога мы фактычна не бачым. Для Расіі, калі яны гэта чуюць з еўрапейскага боку, з боку еўрапейцаў, якіх яны лічаць слабымі, ні на што не вартымі, калі яны чуюць гэтыя пагрозы, яны не ўспрымаюць іх сур'ёзна. Мне нават падаецца, калі яны чуюць гэта ад Туска альбо ад Сікорскага, у іх жа ўзровень павагі, чым надалей на ўсход, тым менш павагі. Вось да Францыі яны яшчэ ставяцца, ну, больш-менш, так ці ніяк ядерная дзяржава разам з Великабрытаніяй. Германія не ядерная дзяржава, таму і стаўленне яшчэ куды больш зневажлівае. А што тычыцца ўсходняя Еўропа, цэнтральная Еўропа, краіны Балты, для іх гэта ўсё нічога не вартыя васалы Злучаных Штатаў. Ну, што іх успрымаць? Таму мне падаецца, што вось такія словы, якія не сказаць гэта тое, што сказалі Туск і Сікорскі, нельга было. Яны гэта сказалі, з майго пункта гледжання яны зрабілі гэта слушна. Важна не толькі казаць, але і адказваць за свае словы. Мне падаецца, што ў іх у Расіі будзе жаданне праверыць, ці ў стане Польшча сапраўды на гэтыя словы адказваць. Ну і тут яны самі правялі да сябе Сікорскі і Туск на гэты ўзровень. Калі будзе новая правакацыя і яны не адкажуць на гэтую правакацыю, так як яны казалі, тады я думаю, што Польшу чакае сур'ёзны палітычны крызіс, і тады ў гэтых палітыкаў не самая лепшая палітычная будучыня. Ну так, асабліва з улікам пляцоўкі, дзе была агучана. Адна справа, калі б это тут где-то ў Варшаве, там выступаючы перад выбаршчыкамі, там Туск, там ці Сікорскі гэта сказалі, ці ў сейме дзе-нибудь, а так ўсё ж таки Генасамблея ААН, дзе сабраліся лідары, ну, фактычна ўсіх краін свету. Так. Але вот сам гэты факт, наколькі ён падвышае жаданне Крамля праверыць на прочнасць, як кажуць, словы Туска і Сікорскага. Ведаеце, я пачну, можа, трохі з іншага накірунка, бо Сікорскі сапраўды зрабіў такую прамову, што яе цяжка было не заўважыць. Вось. Так што з пункта гледжання піяру, каб звярнуць на сябе ўвагу, каб патрапіць на старонкі міжнародных выданняў, ну ён зрабіў гэта выдатна. Ён ведае гэта рабіць, ён сам у мінулым журналіст і ведае, як гэта ўсё працуе, ідзеі, што трэба казаць. Калі я гляджу на рэакцыі, якія выклікала гэтая прамова Сікорскага, а мы тут павінны сказаць, што пакуль што было гэта словы.
справаў пакуль жа не было. Но і рэакцыя на гэтыя словы, ну я б сказаў бы так, розная. Я чуў ужо сёння у розных чуў у розных падкастах і бачыў у розных выданнях еўрапейскія палітыкі, якія кажуць, ну гэта шлях эскалацыі. Ну можа і не трэба было так казаць. Ну добра, мы можам так, калі мы збіраемся на ўзроўні НАТО, мы можам гэта абмяркоўваць, пра гэта казаць, но вось так публічна вы ж глядзіце, то можа і не трэба абвастраць, бо можа Путін гэтым можа скарыстацца, каб наадварот уцягнуць нас у вайну. Гэтая тэндэнцыя сябе абмяжоўваць у адказах, каб толькі гэтага Пуціна не справакаваць, яна па-ранейшаму прысутнічае. І гэта грунтоўная памылка. Грунтоўная памылка. Бо калі Путін сапраўды пажадае пачаць вайну супраць НАТО, супраць нейкіх еўрапейскіх краінаў НАТО, ён не будзе шукаць, каб яны яму далі нейкі повод для гэтага. Ён не будзе шукаць гэтую падставу, яму гэтая падстава не патрэбна. Калі ён зробіць для сябе такое, прыме гэтае рашэнне, так, мы пачынаем, ён знойдзе падставу. А калі ён гэтую падставу не знойдзе, ён яе прыдумае. Як яны гэта ўжо стала звычайна робяць. Ну выдумалі украінскіх нацыстаў. Ну так жа выдумаюць польскіх нацыстаў, чэшскіх нацыстаў, любых другіх нацыстаў, супраць якіх трэба змагацца. Таму ўся гэтая тэндэнцыя думаць пра тое, альбо разважаць, не, вось так мы паводзіць сябе не будзем, бо інакш Путін можа зрабіць нешта такое надзвычайнае. Гэтая тэндэнцыя абсалютна памылковая. Яна фатальная ў 25-м годзе пасля ўсяго таго, што мы назіраем апошнімі гадамі ва ўкраіне, але прыходзіцца канстатаваць факт, гэтая тэндэнцыя па-ранейшаму распаўсюджана. Дарэчы, вось я нават дадам, мы даходзім до таго, нават у разважанні некаторых еўрапейскіх палітыкаў, што дроны прыляцелі відавочна, што гэта былі відавочна расійскія дроны, прыляцелі пераважна праз Беларусь, але у эскалацыі вінаваты не Путін, не Лукашенко, а Сікорскі, які яшчэ нічога канкрэтнага не зрабіў, ён проста назваў рэчы сваімі імёнамі і пагражае Расіі. І што ўжо вось гэта ўспрымаецца як крок у накірунку эскалацыі. Ну, як там Лукашенко сказал, прилетели вот какие-то вот эти дроны фанерные, а яны уже тут напугалися, уже тут почали кричать, ай-яй-яй. Вот у нас вон там летают, перелетают, мы себе не боимся, бульбу выбираем, да и все себе ходим. Але, вот про тое, что не провоковать Путина. Я цікавую думку прочитал пасля того, як залетел у паветраную простору Эстонии расійскі самолет вось днямі і пачалі прыгадываць людзі. Вон паглядзіце, Турцыя, она не это самое, не цацкалася з гэтым самолетом, взяли и сбили, нема чаго лётаць без дазволу ў нашай паветранай прасторы. На што пачаў адказ: а гэта былі ж другія часы, гэта было 10 гадоў таму, сітуацыя змянілася, і ўвогуле там геапалітычныя расклады змяніліся па сённяшнім дні. Яшчэ далёка не факт, што Турцыя таксама адразу кінулася збіваць гэты самолет, тому что вот правакаваць Путина у сённяшняй напружанай сітуацыі і гэтак далей, гэтак далей. Ці згодныя вы з таким вот трактоўкай? Тут, конечно, калі мы падыдзем да ўсіх гэтых гісторый з Турцыяй, гэта былі ў значнай ступені іншыя часы. Але я думаю, што сітуацыя кардынальна не змянілася. Путін разумее і паважае толькі мову моцнага. Калі з ім паводзіць так жа, як ён паводзіць звычайна, калі ён адчувае, што могуць узнікнуць праблемы, сур'ёзныя праблемы, што яму не толькі пагражаюць, але можа быць і нешта сур'ёзнае, ён і паводзіць сябе іншым чынам. Бо тут трэба ж не забывацца трошки там пра менталітэт Пуціна і пра ягоныя якасці як дзюдаіста.
Он же паважае гэтую барацьбу. Гэта ж ягоны этычны кодекс чалавека дзюдаіста, які выходзіць і змагаецца з сваім супернікам. Калі ён лічыць суперніка моцным, ён будзе падыходзіць зусім інакш. Калі ён не лічыць супернікам моцным і лічыць, што ён з гэтым супернікам просто справіцца, ён толькі выйдзе для того, каб змагацца з гэтым супернікам, яны ўжо здадуцца, бо яны ж не жадаюць, яны ж увогуле не жадаюць там уступаць у нейкую бойку, схватку, у нейкае адзінаборства. Калі так успрымаць, тады праблема у Пуціна увогуле не будзе. Патрэбна рашучасць. Іншай мовы ён не разумее. Калі мы паглядзім на тыя ж такія краіны, як Турцыя, каго яшчэ можна ўзяць, Ізраіль. Калі б нешта падобнае адбывалася, ведаючы пра магчымыя наступствы, там прымаюцца адпаведныя рашэнні. Бо разумеюць, калі мы дазволім гэта адзін раз, будзе другі, будзе трэці. Тое, што мы зараз гэтую рэакцыю бачым, пачынаючы з дронаў у Польшчы, потом дрон у Румыніі, потым гісторыя з Эстоніі і знішчальнікамі ў Эстоніі. Потым гэты пралёт над буравымі установкамі польскімі. Зараз, дарэчы, яшчэ да гэтых была атака на шэраг аэропартоў у Еўропе. І зараз Осло і Копенгаген, калі гэта адбываецца, мы ж разумеем, што гэта ўсё ідзе толькі таму, што Пуцін зразумеў, першы раз я гэта зрабіў, усё нармальна, можам працягваць. Ідзем далей. Так што ў гэтым сэнсе без жорсткай рэакцыі нічога добрага не будзе. Іншая справа, канешне, калі мы маем справу, напрыклад, з расійскім самалётам, які заляцеў у паветраную прастору, тую ж эстонскую і польскую, гэта не значыць, што гэта трэба адразу збіваць. Ёсць жа розныя магчымасці. І ўвогуле, калі б вы нават нічога сур'ёзнага не зрабілі, просто выціснулі гэты самалёт з паветранай прасторы, у вас жа ёсць таксама іншыя розныя магчымасці даць Маскве зразумець, што могуць быць сур'ёзныя наступствы. Я тут просто ў якасці магу прывесці меркаванне нямецкага эксперта Ніка Ланге, аднаго з найбольш сур'ёзных экспертаў Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы, гэтай вядомай канферэнцыі. Ён ужо на працягу доўгага часу ён прапаноўвае еўрапейцаў адказаць на расійскія правакацыі досыць проста. Відавочна, у еўрапейцаў ёсць праблемы з дронамі. Польскі выпадак і таксама, дарэчы, і Осло і Копенгаген прадэманстравалі, што да барацьбы з дронамі, у барацьбе з дронамі ёсць сур'ёзныя праблемы. І да сучаснай дронавай вайны, назовем гэта так, якая адбываецца зараз ва Ўкраіне, Еўропа, НАТО на дадзены момант не падрыхтаваны. Гэта відавочны факт. І тое, што ў Расіі ёсць велізарныя магчымасці весці гэтую вайну, мы таксама бачылі. Бачым гэта амаль штодзень ва Ўкраіне. Таму ягоная прапанова, яна зводзіцца да таго, так, у нас праблемы з расійскімі дронамі, мы можам зрабіць наступнае, мы можам прадставіць Украіне магчымасці, каб нанесці удары па тым расійскім прадпрыемствам, якія вырабляюць гэтыя дроны. Зразумела, мы не зможам спыніць цалкам вытворчасць гэтых дронаў, але гэта будзе ісці больш павольна. Гэта будзе добра для Украіны. Я думаю, Украіна вельмі з задавальненнем пагадзілася б атрымаць адпаведную зброю, каб гэта зрабіць. І гэта, канешне, дасць дадатковы час еўрапейцам. Но палітычнай волі для такога кроку, яе відавочна няма. Таму што ёсць гэтая пагроза, якую Расія сістэматычна агучвае. Калі вы прадставіце Украіне такую зброю, мы будзем лічыць, што вы знаходзіцеся сапраўды ў стане вайны
з намі, і вы атрымаеце ад нас адпаведныя адказы. Так што я думаю, як бы Лангі і далей не прасоўваў гэтую ідэю, у бліжэйшым будучым я не бачу такіх магчымасцяў, каб сапраўды еўрапейскі бок НАТО пагадзіліся на такі крок, бо гэта будзе разглядацца як крок у накірунку эскалацыі. У Расіі ўвогуле яна знаходзіцца ў досыць добрым стане. З прававога пункту гледжання, юрыдычнага, маральнага і іншага, правова-юрыдычнага, одно і тое ж, яна знаходзіцца ў лепшым стане, чым еўрапейцы. Яна заўсёды можа пайсці на крок далей. Вось возьмем гэтую гісторыю з дронамі. Расія накіроўвае дроны у Еўропу і кажа: не, вы што, ніякіх доказаў таго, што гэта нашыя дроны, няма. Узнікае лагічнае пытанне: а чаму Еўропа не робіць тое ж самае? Тыя ж еўрапейскія дроны у расійскім напрамку, а потым сказаць: не, вы што, мы не ведаем, якім чынам яны патрапілі на тэрыторыю Расіі. Вось тая ж самая расійская тактыка. Мы не маем да гэтага ніякіх адносінаў. У вас няма ніякіх доказаў, што мы гэта запусцілі. Но так Еўропа павесці сябе не можа. Таму што зусім іншыя прававыя прынцыпы, іншыя маральныя прынцыпы, і таксама, я б гэта падкрэсліў, няма палітычнай волі на такія крокі. Бо НАТО заўсёды падкрэслівае: мы ні на кого не нападаем, мы нічога такого не робім. Мы толькі абараняемся. У гэтым кантэксце Расія, якая паводзіць сябе агрэсіўна, яна мае выразныя перавагі. Спадар Александр, тэрміновая навіна прыйшла, і я хацеў бы, каб ўсё ж таки вы таксама, можа быть, выказалі яе меркаванне на гэты конт, хаця ніякіх падрабязнасцяў дакладных няма, але тым не менш, толькі што вы, выступаючы на пасяджэнні, дакладней перад пачаткам пасяджэння ураду Польшчы, прэм'ер-міністр Дональд Туск заявіў, што памежны пераход у Тэрэсполі, а таксама грузавыя пераходы на мяжы з Беларусю будуць адкрытыя у ноч з 24 на 25 верасня. Такім чынам, з серады на чацвер будуць адкрытыя ўсе памежныя пераходы. Вось мы толькі што абмяркоўвалі гэта з рознымі экспертамі, і усе выключалі магчымасць адкрыцця бліжэйшымі днямі. Хтосьці казаў пра некалькі тыдняў, хтосьці там пра некалькі месяцаў, а тут табена. Вось ужо заўтра фактычна будзе адкрыта. Як вы лічыце, добра, недобра, што спрацавала, што стала трыгерам для прыняцця такого рашэння? Калі мы будзем глядзець на гэта з пункту гледжання грамадзянаў Беларусі, якія знаходзяцца ў Беларусі, атрымаюць адпаведна дадатковую, наколькі я разумею, для пасажыраў таксама, гэта не толькі для транзіту, то гэта, конечно, добрая навіна для тых людзей, якія знаходзяцца у Беларусі. Вось. Гэта першы момант. Што тычыцца ўсяго астатняга, тут трэба пачакаць, якія ёсць дамоўленасці. Відавочна, нейкія дамоўленасці ёсць, і ўчорашні візіт у Мінск кітайскай дэлегацыі з гэтым звязаны. Вось, засталася толькі пачакаць, на якія крокі пайшлі беларускія ўлады, ці ўвогуле яны пойдуць беларускія ўлады. Калі мы ў сябе ўявім, што нічога канкрэтнага не зменіцца у рэшце рэшт, то бок мяжа адчыняецца, першае, але спробы нелегальных пераходаў будуць працягвацца, і ніхто з тых палізняволеных, якія асаблівую вагу маюць для Польшчы, не будзе вызвалены. Тады ўзнікае сапраўды пытанне пра тое, чаго ў рэшце рэшт дамаглася Польшча. Наколькі эфектыўны гэта быў метад зачыняць мяжу. Калі ўсё ж такі сітуацыя зменіцца, калі раптам знікнуць нелегальныя мігранты, альбо ўсё ж такі хтосьці выйдзе на волю, гэта пакажа, прадэманструе эфектыўнасць гэтага метада. Так што паглядзім. Відавочна, калі узяць усіх, паглядзець на гэтыя падзеі ў кантэксце, вырашальную ролю у гэтым выпадку адыграла Кітайская Народная Рэспубліка. Польскі бок і казаў, што Кітай
калі пажадае у стане дамагчыся таго, каб гэтая мяжа адчынілася. Учора ў мінску была кітайская дэлегацыя, ну відавочна нейкі кампраміс там знайшлі. Як ён будзе выглядаць, паглядзім. І ад гэтага шмат што будзе залежаць, бо ўсё ж таки зачыненне мяжы гэта адзін з ключавых галоўных аргументаў, галоўных інструментаў, не аргументаў, інструментаў, які выкарыстоўвала Польшча. І ўсё ж таки кантэкст вось адчынення мяжы ён таксама цікавы. Вось мы ў першай часткі так актыўна абмяркоўвалі гісторыю з заявамі Туска, Сікорскага. Адначасова быў гэты налёт дронаў на Капенгаген і на Осла, то бок сітуацыя не выглядае так, што сітуацыя ў галіне бяспекі раптам палепшылася. Там заўсёды казалі яны, што галоўнае, вось сітуацыя ў галіне бяспекі зменіцца, тады адчынім мяжу. Ну вядома, што гэтыя вучэнні запад 2025 яны скончыліся. Расійскія войскі таксама тэрыторыю Беларусі пакінулі, так што гэты фактар вучэнняў ён знік. А што тычыцца астатняга, пакуль нічога не вядома. Ну гэта ўсё, што я магу сказаць на дадзены момант. Я думаю, што тыя людзі, якія будуць нас чуць сёння ўвечары, будуць ведаць больш, чым мы з вами зараз. Ну так, нешта будзе вядома, і нават можа быць мы уже даведаемся, дзякуй Богу, там што умоўна кажучы будуць вызваленыя хай і на умовах гэтай дэпартацыі, як дзейнічае лукашэнкаўскі рэжым, там Анджэй Пачобут, Гжэгаш Гавел, якога таксама прызналі палітвязням, там хтосьці можа быць іншы і перавезеныя ў Польшчу, гэта адно. Але калі браць іншае вельмі важнае патрабаванне для Польшчы, гэта мігранцкі крызіс, гэтыя атакі на беларускую польскую мяжу, дакладней польскую мяжу з тэрыторыі Беларусі. Была ўжо падлічана, што за 8 месяцаў вось бягучага года было больш спробаў нелегальна патрапіць у Польшчу, ну у Еўропу праз беларуска-польскую мяжу, чым за цэлы год леташні. І нават калі ўявім сабе, што вот з 25 верасня, у ноч з 24 на 25 верасня усе спробы нелегальнага пераходу мяжы раптам сканчаюцца. Що там адчынілі, можа там зрабілі прыгожыя рэпартажы як з аднаго, як з другога боку, а потым прайшоў тыдзень, і дзе гарантыі, што ўсё не вернецца, як кажуць, на колы свае. Ну, конечно, можа вярнуцца, но я думаю, што ў гэтым кантэксце Лукашенко павінен быў нешта паабяцаць кітайскаму боку. А яны ж уважліва назіраюць, з імі такія гульні не праходзяць. Калі ты паабяцаў, то ты павінен выконваць. Што тычыцца колькасці нелегальных мігрантаў, я думаю, што яна зменшыцца ў любым выпадку, калі беларускія ўлады не будуць штучна завозіць людзей. Тое, што мы назіралі ў 21 годзе, напрыканцы 21 году, гэта была ў пэўным сэнсе анамалія, яна была ва ўсіх сэнсах, дарэчы, анамалія, бо звычайна колькасць нелегальных мігрантаў узрастае ў цёплы перыяд году. Калі надвор'е змяняецца і умовы надвор'я больш не самыя лепшыя, назовем их это так, холодныя умовы, колькасць людзей яна змяншаецца. Гэтая вядомая дынаміка нелегальнай міграцыі. Зараз ужо мы ў апошняй частцы верасня, то бок у кастрычніку, у лістападзе надвор'е будзе больш суровым, умовы будуць больш неспрыяльныя, то бок колькасць нелегальных мігрантаў у любым выпадку павінна зменшыцца. Павінна зменшыцца, калі не адбудзецца нейкіх катаклізмаў сусветнага маштабу, альбо беларускія ўлады не пачнуць актыўна людзей завозіць. Магчымасці да катаклізмаў тут хапае, мы можам узяць толькі становішча ў сектары газа з велізарнай патэнцыйнай колькасцю уцекачоў, якіх можа быць мільёна, нават і больш, чым мільён. Але ізноў жа, калі нічога надзвычайнага не будзе, калі беларускія ўлады не будуць самі фарсіраваць гэтыя працэсы,
колькасць мігрантаў у любым выпадку спыніцца. І тут ужо пытанне, што задаволіць польскі бок. Калі просто зменшыцца колькасць, а яна, як я ўжо казаў, яна зменшыцца па аб'ектыўным умовам, альбо ўсё ж таки Польша будзе чакаць таго, што беларускія ўлады увогуле ў рэшце рэшт пачнуць сачыць за сітуацыяй на мяжой і перастануць пускаць у Польшу альбо падштурхоўваць да пераходу мяжы нелегальных мігрантаў. Ну гэта мы ізноў ужо пабачым у бліжэйшыя дні. Відавочна, там ёсць нейкія дамоўленасці. Мне цяжка, сапраўды цяжка ўявіць, што нейкага кампрамісу, нейкіх зрухаў з беларускага боку не будзе. Бо інакш выглядае адчыненне гэтай мяжы досыць дзіўна. Менавіта вось так хутка і так дзіўна. А так, напэўна ж, нешта будзе ўсё ж такі. Пакуль мы вот з вами абмяркоўвалі тэму сур'ёзных і жорсткіх заяваў Сікорскага і Туска на Генасамблеі ААН, я рыхтаваў пытанне, што наконт таго, што ўсё ж таки гэта такое відавочнае супрацьстаянне Польшчы, ну, с Европай за спиной і Россией. І рыхтаваўся да вас спытацца, а роля і месца ва ўсім гэтым супрацьстаянні польска-расійскім Беларусі. Але вот я пакідаю гэта пытанне, але вот с улікам гэтай свежай інфармацыі пра адкрыццё межаў, роля і месца Беларусі ва ўсёй гэтай вот трохкутніку: Польшча з Европай за спиной, Россия і вось Беларусь. Я б тут яшчэ ўсё ж таки дадаў бы Кітай. Канешне, у России там ёсць свае інтарэсы і свае амбіцыі, но пытанне ў тым, наколькі ўсё ж таки рашуча гатова Россия іх зараз рэалізоўваць на гэтым напрамку, каб мяжа заставалася зачыненай. Бо зачыненая мяжа, яна сапраўды наносіць шкоду кітайскім інтарэсам. Так что мне падаецца, што там быў пэўны ціск з боку Китая не толькі на Мінск, але і на Москву. Магчыма, што Москва паводзіла сябе такім чынам, як яна паводзіць сябе заўсёды, калі гаворка тычыцца Лукашэнкі. То бок мы не маем да гэтага ніякіх адносінаў, жадайце там з Лукашэнкам высветліць нейкія пытанні, высвятляйце. Тым больш, што мы ж разумеем, што тыя патрабаванні, якія ад польскага боку сыходзілі, яны зыходзілі ўсё ж такі ў дачыненні да Лукашэнкі, а не ў дачыненні да Расіі. Канешне, каб прымаць сур'ёзныя прынцыповыя рашэнні, Лукашэнку патрэбна звычайна згода Расіі. Ну, думаю, што гэта той выпадак, у якім ён гэтую згоду атрымаў. Цяпер, што тычыцца мяжы. Вось гэтая зачыненая мяжа ў 25-м годзе у кантэксце з гэтых вучэнняў, гэта ж таксама пэўны эксперымент. З аднаго боку, для паглядзець, колькі Польша вытрымае. З другого боку, як будзе паводзіць сябе Кітай, наколькі актыўна ён будзе ўмешвацца. З польскага боку таксама вельмі цікавае пытанне, і ў будучыні цікавае для Літвы і для Латвіі, наколькі з дапамогай зачыненай мяжы можна дамагчыся ад Лукашэнкі пэўных кампрамісаў. Наколькі гэта на яго уплывае, наколькі гэта балюча, бо ўсё ж такі гэта той інструмент, да якога прыбягаюць у выключнай сітуацыі. Вось зараз гэты інструмент выкарыстаны, і, відаць, ягонае выкарыстанне на пэўны момант скончылася. Цяпер нас чакае, напэўна, самае цікавае — паглядзець, наколькі гэта эфектыўна было, і тады можна будзе рабіць высновы на будучыню. Ці будзе яшчэ Польшча ў будучыні звяртацца да такога? Ці будуць беларускія ўлады паводзіць сябе больш асцярожна і стрымана, каб не правакаваць вось такія крокі? Я думаю, што ў пэўным сэнсе гэта не было вырашана з самага пачатку для Польшчы, што мяжа будзе зачынена. Я думаю, у кантэксце вучэнняў такая магчымасць, яна безумоўна разглядалася на ўсялякі выпадак, калі будзе выключная сітуацыя. У мяне ёсць адчуванне, што беларускі бок гэтае рашэнне выпадкова справакаваў. Вось такая самадзейнасць, гісторыя з манахам-шпіёнам, яна стала
урэшце рэшт каталізатарам для гэтага рашэння. І тут у этой гісторыі ўзнікае пытанне у дачыненні да лукашэнкаўскага боку у дачыненні да КДБ. Ну ці варта гэта было? Вам гэта было патрэбна сапраўды? Чаго вы дамагліся гэтай гісторыі? Ну добра, зрабілі там кольвік ролікаў для сваёй прапаганды. Некалькі дзён раскручвалі гэтую гісторыю. А ці мела гэта сэнс? Вы ж самі ўрэшце рэшт правакавалі Польшу на гэтае рашэнне. Я не кажу, што Польша бы ў іншым сітуацыі не пайшла б на гэты крок. Хутчэй за ўсё, калі б нават не было гісторыі з манахам, а толькі была б гісторыя з дронамі, усё роўна хутчэй за ўсё зачынілі б мяжу. Но першыя абвесткі пра тое, што мяжа будзе зачынена, яны ж прыйшлі ўсё ж такі не ў кантэксце дронаў. Яны прыйшлі ў кантэксце гісторыі з манахам. А гісторыя з манахам мне не падаецца нейкай спланаванай расійскай аперацыі. Я думаю, калі б расійскі бок гэтую аперацыю планаваў, выглядала бы гэта больш упэўнена і больш гучна, чым тое, што ўрэшце рэшт было зроблена ў Беларусі. Дык што ж адбылося? Некага адпусцілі, хвалюецца Анатолій. Ніхто пакуль што не ведае, інфармацыі няма. Пакуль што толькі словы перад выступам на пасяджэнні ўрада, якія сказаў прэм'ер-міністр Туск, што мяжу адкрыў. Я б тут нават яшчэ б дадаў, у адносінах да Польшчы у Лукашэнкі такі вось татальны недавер. Я думаю, што калі ўсё ж такі кагосьці ён вырашыць адпусціць, то гэта будзе альбо адначасова зачыненнем мяжы, альбо зараз вось пасля гэтай абвесткі, альбо нават пасля таго, калі мяжа будзе адчынена. Тут же заўсёды існуе такая сітуацыя. І вось гэтага, мне падаецца, Лукашенко баіцца больш за ўсё. Ну давайте уявім сабе, што ён сапраўды дамовіўся кагосьці адпусціць. І ад яго гэтага чакаюць. І вось ёсць гэтая абвестка, што мяжа будзе адчынена. І тут можна было б сказаць, ну вось час адпускаць. А вось Лукашенко баіцца таго, вот ён адпусціў, а потым уначы адбылося нешта такое, чым ён не кіруе. Вось прыняла рашэнне Расійская Федэрацыя, каб яшчэ вось зрабіць такую атаку дронамі і прадэманстраваць. Вось, палякі, глядзіце, вось вам яшчэ адна атака дронамі, а вы мяжу адчынілі. Вось мы моцныя, мы вас прымусілі адчыніць мяжу, вашы ультыматумы нічога не вартыя. Мы сваё зробім, рабілі і будзем рабіць, а вы ўсё роўна мяжу адчынілі. А раптам Польшча ў гэты момант скажа, а мы вырашылі адчыніць мяжу, а зараз сітуацыя іншая, і мы яе снова зачыняем. І што ўрэшце рэшт Лукашенко прайграў, бо ён першы зарабіў гэты крок. Так што я думаю, ён будзе чакаць да апошняга, і хутчэй за ўсё гэта па вядомаму прынцыпу. Спачатку грошы і толькі потым крэслы. Ну да, спачатку звычайныя памежныя пераходы для людзей, а для грузаў пасля, паглядзеўшы, як вот все там будзе выконвацца і абяцанні ўсе гэтыя. Спадар Александр, ёсць у мяне там шмат да вас пытанняў, але на жаль часу не так шмат. Я, можа быць, задам адно, выбіраў якое ж задаць, ці ўсё ж таки пра Мерц і папулістаў з альтэрнатывы для Германії і змену іх пазіцыі адносна Расіі, ці пра прызнанне, парад прызнанняў палестынскай дзяржавы. Давайте про Палестыну. Зараз, конечно, тут нам скажуць, конечно, дастаткова зразумець, Фридман, Лукашук таксама нешта падазронае, такое пытаннечкі ёсць. Зразумела, якую пазіцыю яны займаюць. Але я з іншага боку падыйду. Вот такі горды парад прызнання дзяржавы Палестына еўрапейскімі і нават амерыканскімі краінамі. У той жа час мы выдатна ведаем пра гарачыя кропкі тэрыторыі, умоўна кажучы, фактычна ў кожнай дзяржаве. Каталонія в Іспаніі, Шотландыя ў Брытаніі, і можна працягваць і працягваць, і в Італіі ёсць, і ў Партугаліі, і дзе толькі нема. Ці не стварае вось гэта рашэнне дзяржавы прызнання Палестыны прэцэдэнт для падагрэву унутраных сваіх вось такіх настрояў на самавызначэнне пэўных тэрыторый?
У пэўным сэнсе, канешне, і тут ёсць досыць красамоўны кейс якраз такі у Европе. Ён звязаны з Іспаніяй. Цяжка знайсці ў Европе краіну, якая настолькі падтрымлівае палестынскі рух зараз, як Іспанія. І тое, што зрабілі зараз Францыя, Великабрытанія, Люксембург, Бельгія і іншыя, яны гэта зрабілі ў пэўным сэнсе запознена. Іспанія гэта зрабіла куды раней. І тут, канешне, узнікаюць пытанні, што калі вось прызнаецца палестынская дзяржава з аднаго боку, вось, то як справа выглядае з Каталоніяй, з краінай баскаў, іншыя. Але ўсё ж такі гэтыя тэндэнцыі яны прысутнічаюць, і тут не выпадкова, што калі мы возьмем тую ж Іспанію, то асаблівая падтрымка палестынскаму руху назіраецца менавіта ў краіне баскаў і у Каталоніі, паколькі ідзе пэўная праекцыя сітуацыі на Блізкім Усходзе на гэтыя рэгіёны. Гэта з аднаго боку. Але ўсё ж такі у цэлым сітуацыя та іншая, паколькі пытанне пра стварэнне палестынскай дзяржавы гэта пытанне, якое ўжо разглядаецца на працягу дзесяцігоддзяў. І калі ўзяць ты ж Савецкі Саюз, а таксама Беларускую Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку, Украінскую Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку, яны прызналі палестынскую дзяржаву яшчэ напрыканцы 80-х. Ну, прызналі, і што? Ідзе гэтая палестынская дзяржава. Як палестынская дзяржава фактычна няма, не было, так і няма. Гэтае прызнанне, яно досыць сімвалічнае, яно выключна сімвалічнае, і гэта якраз такі тое, што мы з вами абмяркоўвалі ў першай частцы. Гэта словы. Тая прамова, якую зрабіў учора, калі не памыляюся, гэта было Макрон, так, яна з аратарскага пункта гледжання, яна вельмі добра пабудаваная, пафасныя словы, гучыць гэта ўсё вельмі добра, но ўзнікае пытанне, а што далей? Усё тое, пра што там ідзе гаворка, гэта ніякім чынам сітуацыю на Блізкім Усходзе не змяняе і веравочна не паляпшае сітуацыю тых самых палестынцаў, пра правы якіх змагаюцца сёння, за правы якіх сёння змагаюцца ў Лондоне, Парыжы і ў іншых еўрапейскіх сталіцах. Насамрэч, калі прыглядзецца да гэтай сітуацыі без усялякіх пафасных прамоваў, то гэтыя падзеі звязаны перш за ўсё з унутрыпалітычным становішчам. Калі мы паглядзім на становішча ў Великабрытаніі, калі мы паглядзім на становішча ў Францыі, ёсць вялікая мусульманская грамада, і яна розная, там зусім розныя людзі, але гэтых людзей у шматлікіх выпадках аб'ядноўвае цікавасць да палестынскага пытання і падтрымка Палестыны, адмоўнае стаўленне Ізраіля. Колькасць гэтых людзей у Францыі, у Великабрытаніі толькі павялічваецца. Гэта тыя людзі, якія выходзяць на вуліцы, якія пратэстуюць у падтрымку Палестыны, якія вымагаюць ад урадаў больш рашучых крокаў. Шмат хто з гэтых людзей з'яўляюцца грамадзянамі Великабрытаніі, Францыі, Бельгіі, іншых краінаў. Гэта галасы, якія можна атрымаць на выбарах. І вось менавіта тое, што зараз зрабілі Великабрытанія, Францыя і іншыя, гэта адказ на тое, што адбываецца ў гэтых краінах. Гэта перш за ўсё унутрыпалітычная гісторыя. І гэта не паказвае сілу, гэта паказвае слабасць. Ну добра, Макрон, Стармер, іншыя зрабілі свае прамовы. Сёння, учора, мабыць, заўтра, паслязаўтра гэтае пытанне прызнання палестынскай дзяржавы, яно будзе прысутнічаць. А потым пачнуцца іншыя падзеі, і хто праз тыдзень, альбо праз 2, альбо праз 3 пра гэта ўвогуле успомніць. Бо сітуацыя там не палепшыцца, і сітуацыя не зменіцца. І гэтыя крокі, яны паказваюць, на жаль, галоўную праблему еўрапейцаў сёння. Шмат прыгожых словаў пра правы чалавека, пра свабоды, паляпшэнне гуманітарнай сітуацыі. Выдатныя, добрыя словы. Калі справа даходзіць да сур'ёзных рэальных крокаў, то тут усё скончылася. Сёння была, дарэчы, цікавая прапанова з боку Урсулы фон дэр Ляен
заклік да еўрапейскіх краінаў, так бы мовіць, зрабіць агульны фонд на дапамогу сектару газу, на адбудову. Яна кажа, што вось адбудова сектара газа пасля сканчэння баявых дзеянняў, што еўрапейцы безумоўна павінны ў гэтым удзельнічаць, гэта вельмі важнае пытанне. І вось тут я думаю, я з ёй згодны, што гэта вельмі важнае пытанне, і адбудоўваць нехта сектар газа сапраўды павінен. Але я думаю, што калі яна з гэтым патрабаваннем звернецца да тых людзей, якія падтрымліваюць стварэнне палестынскай дзяржавы, якія выходзяць на вуліцы і заклікаюць больш рабіць для Палестыны і для палестынцаў, калі ім просто прапануюць і скажуць, ну вось, вы же ўсе падатка, альбо значная колькасць з вас падаткаплацельшчыкі. Давайте з вашых-то падаткаў і будзе адбывацца рэканструкцыя Палестыны. Я думаю, што ў гэты момант сярод шматлікіх тых людзей, якія ў гэтым удзельнічае, іх энтузіазм знікне. І знікне вельмі хутка. Так што ўсё як у Еўропе заўсёды апошнім часам. Вот тоже вы что, не видели, не бачили відэа, там ролик, які быў зроблены Трампом, там ці для Трампа та самым якімсьці там яшчэ, дзе там газа, гэта ўжо будуць пляжы, санаторы і гэтак далей, що такое за амерыканскія грошы, каб зарабіць. А што вы тут хочаце? Дарэчы, Трамп не казаў, што гэта будзе рабіцца, што ён гатовы ў гэтым удзельнічаць, але ён ніколі не казаў, што гэта будзе рабіцца за амерыканскія грошы. А хутчэй за ўсё, наколькі я Трампа логіку разумею, ён не супраць, каб там сапраўды вось такая рыв'ера яна узнікла. Але лепш, каб гэта ўсё адбылося за катарска-саудаўска-эміратскія грошы. А пакуль, аднак, з боку Саудаўскай Аравіі, Эміратаў, Катара, там не бачна сур'ёзнага энтузіазма наконт таго, каб укладваць грошы ў будучыню сектара газа, якая ўсё роўна абсалютна незразумелая на дадзены момант. Ну зразумела, там грошы Катара, але Трамп маладзец увесь такі, там сядзіць на пляжы у ліврэі героя, як і ва ўкраіне там плацяць еўрапейцы за амерыканскую зброю, якая ішла, і герой ўсё адно Трамп. Маладзец, добра прыстроіўся. Дзякуй вельмі. І спрацоўваеш. Галоўнае, што пакуль гэта спрацоўвае, сёння вось только адзін момант, ён жа важны. Калі б мы з вами размаўлялі тыдзень там, не тыдзень, а год таму пра амерыканскую дапамогу ў Украіне, наколькі яна была важнай. Мы гэта заўсёды падкрэслівалі ў эфірах, як шмат зрабілі Злучаныя Штаты. І разважалі наконт таго, што будзе, калі не будзе амерыканскай дапамогі. Будзе цяжка. Зараз мы атрымалі гэтую мадэль. Трамп гатовы дапамагаць Украіне за еўрапейскія грошы, прычым тое, што еўрапейцы набываюць у Злучаных Штатах і потым пойдзе ў Украіну, яно набываецца па коштам, якія вышэй за рыначныя. То бок Злучаныя Штаты, яны дапамагаюць, і Трамп можа казаць, я ж усё раблю, я дапамагаю, але за еўрапейскія грошы, а еўрапейцы з свайго пункта гледжання кажуць, ну гэта здорава, гэта ж выдатна, што прынамсі атрымліваецца так. І гэта, на жаль, на вялікі жаль, яшчэ адно сведчанне сённяшняй слабасці Еўропы. Ну да, а я буду стаять у цябе за спиной і патроны табе прадаваць. Дзякуй вялікі. Александр Фридман быў у нас у эфиры. Подписывайтеся на яго телеграм-канал. Не забываюся подписываться на YouTube канал Еврорада и наш YouTube канал Навокал. Ставьте падабайки, націскайте на звоночек, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. До сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Жыве.